своєю любов'ю. Бог оздоровляє нас, Дух Святий прийти, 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 Дух Святий прийти. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Збираемся на святую імшу, прагнем ужо святкаваць гэтай імшой нядзельны дзень. Просім у Бога дапамогі ў нашых слабасцях. Для кандыдатаў да бежмавання такой добрай падрыхтоўкі духоўнай да гэтай урачыстасці, якая адбудзецца ў наступную нядзелю. Ахвяра святой імшы складаецца за памерлых Жданович Ядзвігу, 30-й год пасля смерці, Жданович Яна, 25 год пасля смерці, Качан Антона, 10-й год пасля смерці, за ўсіх памерлых з радні Жданович, Камейша, Качан, за памерлых Урбан, Дар'ю, Чеслава, Казіміру, Філіпович, Марію і Мечислава. Просім, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, выча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашає, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий.
Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, каб словом и чином мы выконывали тое, что Тебе досподобы. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні падняўся Саул і з 3000 чалавек, выбраных сярод сыноў Ізраіля, рушыў у пустыню Зіф, каб шукаць у пустыні Зіф Давіда. Тым часам уначы Давід і Абісай наблізіліся да войскаў ягоных і знайшлі Саула, які ляжаў і спаў у лагеры сярод палатак. Яго дзіда была ўторкнутая ў зямлю каля галавы ягонай, а Абенер і людзі спалі вакол яго. І сказаў Абісай Давіду: «Сёння пан аддаў ворага ў твае рукі, таму дазволь мне адным ударам прыбіць яго дзідай да зямлі, другога ўжо не спатрэбіцца». І сказаў Давід Абісаю: «Не забівай яго, бо хто можа беспакарана падняць руку на памазаніка пана?» Тады Давід узяў дзіду і збан з вадою, які стаяў каля галавы Саула, і яны адышлі. Ніхто не ўбачыў, не заўважыў і не прачнуўся, але ўсе спалі, таму што пан спаслаў на іх глыбокі сон. А Давід перайшоў на другі бок і стаў на версе гары, так, што паміж ім была вялікая адлегласць. І Давід закрычаў Саулу: «Вось каралеўская дзіда, няхай адзін са слугаў прыйдзе і возьме яе, а пан адплаціць кожнаму паводле справядлівасці і вернасці ягонай. Бо сёння пан аддаў цябе ў мае рукі, а я не захацеў падняць руку сваю на памазаніка пана». Гэта Слова Божае. Милосердный есть Пан и ласкавый. Милосердный есть Пан и
Читанне першага паслання святого апостола Павла да Карынцінаў. Браты, першы чалавек Адам стаў жывой істотай, апошні Адам жыватворным духам. Але не духоўнае першае, а цялеснае, потым духоўнае. Першы чалавек з пылу зямны, другі чалавек з неба. Які быў зямны, такія і зямныя, які нябесны, такія і нябесныя. І як мы насілі вобраз зямнога, так будзем насіць вобраз нябеснага. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, кажа Павел, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Єзус сказав своїм вучням: кажу вам, хто слухає, любіться ворогів ваших, добро робіться тим, хто вас ненавидить. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Моліться за тих, хто вас кривдить. Тому, хто ударив тебе по щоці, подстав і другую. И тому, кто отбирает у тебе плащ, не забороняй узять и кошулю. Кожному, кто просит у тебе, давай, и от того, кто взял твое, не домагайся звороту. Робите людям так, як хочете, каб яны вам робили. Бо коли любите тих, хто любить вас, якая вам за гэта подяка? Бо грешники так само любят тих, хто их любить. И коли чините добро тим, хто вам чинить добро, якая вам за тое подяка? И грешники робят тое самое. И коли позичаете тим, от кого сподзеяцеся атрымаць назад, якая вам за тое подяка? Бо и грешники позичают грешникам, каб атрымаць столькі ж. Але коли вы любите ворогов ваших и чините добро и позичаете, не чакаючы нічога ўзамен, і будзе ўзнагарода вашая вялікая, і будзеце сынамі Найвышэйшага, бо Ён ласкавы да няўдзячных і да злых. Будзьце міласэрнымі, як і Отец ваш міласэрны. Не судзіце, і не будуць судзіць вас. Не асуджайце, і не будуць асуджаць вас. Прабачайце, і прабачаць вам. Давайте, и будет дадено вам меру добрую, утиснутую, утрэсеную, и зверхом отсыплють вам у подол ваш. Бо якою мерою мераете, такой и вам будет адмерано. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння мы чуем словы, якія, напэўна, добра нам вядомыя, асабліва заклік Езуса, калі хто ударыць нас па адной шчацэ, падставіць другую. Гэта словы добра вядомыя, але мала намі практыкаваныя. Розныя бываюць сітуацыі ў жыцці, але нават мы не заўсёды можам выканаць прадпісанні старога запавету, дзе гаворыцца, што вока за вока, зуб за зуб. Гэта значыць, што пакаранне не павінна быць большае за злачынства. Калі хтосьці зрабіў супраць нас штосьці, то нам здаецца, што ты нам брыдкае слова сказаў, а табе за гэта хай бы галаву адарвала.
Часамі і так нават думаем. Але Езус запрашае нас перайсці на наступны крок, паставіць другую шчаку. Не значыць, што мы павінны быць абыякавымі да таго, што ёсць зло на свеце, але значыць, што мы не павінны дзейнічаць тымі інструментамі і паводзіць сябе так, як паводзяць нашыя ворагі, як тыя, хто поўны нянавісці, а паводзіць сябе як вучні Езуса. Езус у многім хацеў на сабе спыніць распаўсюджванне граху, дзякуючы сваёй ахвяры. Хто ідзе за Езусам і як ён бярэ свой крыж, ён спрычыняецца да таго, што зла становіцца менш. Бо калі нам сказалі брыдкае слова, мы сказалі ў адказ, нас хтосьці пакрыўдзіў, мы жадаем адпомсціць, то гэтага зла становіцца больш. А мы можам быць тымі, хто паспрыяе, што, можа быць, на нас гэтае зло сёння, напрыклад, перастане развівацца ў свеце. Тым больш, што мы не ведаем, чаму да канца паступае той ці іншы чалавек так. Той, хто чыніць зло, ці ён не з той нагі ўстаў, ці, можа, ён перажыў складанае дзяцінства, ці, можа быць, ён ніхто яму не навучыў быць добрым чалавекам, можа, ёсць нейкае іншае перажыванне. Гэты суд мы аддаём Богу, стараемся прабачаць, і калі так паступаем, то зла у нашым жыцці становіцца менш, у нашым асяроддзі зла становіцца менш. Езус называе нас соллю зямлі. Не адзін раз мы з вамі пра гэта разважалі. Солі не трэба шмат, каб змяніць смак стравы. І нас, можа быць, нямнога тых, хто стараецца чыніць дабро на гэтым свеце, але для іншых мы можам быць такой падтрымкай і такім прыкладам паступаць, як пан Езус. Тым больш, што кажуць, што калі пастарацца ударыць кагосьці, это я вас не вучу, але калі пастарацца ударыць па шчацэ кагосьці, то той самай рукой ударыць па іншай шчацэ з той самай сілай ніколі не атрымаецца. Это значыць, што калі хтосьці бы паставіў фізічна нават другую шчаку, то і той, хто хоча пакрыўдзіць, у яго ўжо не атрымаецца з такой самай сілай гэта зрабіць. І сам пан Езус, аднойчы ён так сілай выганяў людзей, калі гандляры каля святыні сабраліся, яны там мянялі грошы мянялі на жывёл, якіх прыносілі ў ахвяру, ён іх выгнаў бізуном са святыні. Адзін раз такі быў момант, але ўжо чым бліжэй яго смерці крыжовай, тым больш яго пастава станавілася такой ціхай. Калі ўжо на судзе перад Санхедрынам пры размове з першасвятаром ужо вельмі блізка сваёй смерці, калі ударыў яго па шчаце слуга, Езус што сказаў? Не прамаўчаў, але ён сказаў, калі я штосьці не так сказаў, то дакажы, што не так, а калі ўсё правільна, то навошта ты мяне б'еш? Я думаю, што гэта моцныя словы былі для гэтага чалавека, які гэта пачуў у той момант. Таму просім Хрыста Пана, каб вучыў нас не адказваць злом на зло, пазбягаць помсты і быць людзьмі великодушнымі, хуткімі да прабачэння. Амен. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы, вызнаўшы нашу веру ў адзінага Бога.
Вызнаўшы нашу веру ў Хрыста, узнесем до Бога Отца праз Яго посредництва наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за святы Костел, каб ён з удзячнасцю праслаўляў Бога і вёў усіх да збаўлення. Цябе просім. Молимся об доброй падрыхтоўцы да прыняцця сакраменту канфірмацыі для ўсіх, хто з нашай парафіі рыхтуецца да гэтай вялікай урачыстасці. Цябе просім. Молимся за парафіі, якія не маюць святыні, каб яны змаглі як мага хутчэй яе пабудаваць. Цябе просім. Молимся за тых памерлых, за якіх складаецца ахвяра святой імшы, за Урбан Дар'ю, Чеслава, Казіміру, Філіпович Марыю, Мечеслава, за памерлых Жданович Ядзвігу ў 30-ю гадавіну, Жданович Яна ў 25-ю гадавіну, Качан Антонія ў 10-ю гадавіну, за ўсіх памерлых з радні Жданович, Камейша і Качан. Просім, каб яны, як зерне, кінутыя ў зямлю, прынеслі багаты плён. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб наши сем'і жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы і адары патрэбнымі ласкамі тых, за каго мы сёння молимся. Праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойча, з належною пашаною складаючи найсвятейшую ахвяру, покорно Тебе просим, каб яна была Табе на хвалу, а нам на збаўленне, праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, які грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд з'яднаны на ўзор Святой Тройцы стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыню Духа Святога дзеля хвалы Твоей бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорам анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинях, благословлен он и той, кто приходит
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пристела хвалы. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа.
Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, подари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную.
Молимся. Усемагутний Боже, ученика досягнули спаўлення, задатак якога атрымалі ў гэтым сакраменце, праз Христа Пана нашага. Амин. Святый Архангеле Михайле, Дарагія браты і сёстры, што тычыць гэтага тыдня, святая імша у нас у панядзелак будзе ў 9:18, аўторак, серада і чацвер святая імша будзе толькі ў 9 гадзін раніцы. У пятніцу будзе ў 9:18, у суботу ў 9:19. У нядзелю святая імша, як заўсёды. Гэта што тычыць парадак святой імшы на гэты тыдзень. У наступную нядзелю, 2 числа, адбудзецца урачыстасць, урачыстасць для нас, для касцёла. Мы можам узяць, хаця б паглядзім яшчэ з біскупам, паразмаўляем, не ведаю. 4 числа у нас святого Казіміра прыпадае урачыстасць для тытулу урачыстасці для нашага касцёла. Але падчас імшы на 11:00 мы возьмем тоже з урачыстасці святого Казіміра, і будзе гэта для нашай парафіі, каб больш людзей магло ўдзельнічаць у парафіяльным свяце. Поэтому 2 числа у 11:00 будзе святая імша з урачыстасці святого Казіміра, але 4 числа, гэта якраз аўторак, бо 5 прыпадае ўжо начало Вялікага посту, мы яшчэ будзем таксама у нас тут святкаваць у парафію вось і святая імшы адпустовыя ў гонар святого Казіміра. Нам у гэтым годзе павезло, якраз мы папалі па-за Вялікі пост. І кажуць, можам сказаць, прама упрытык наша свята. Звычайна заўсёды ў Вялікім посце невядома, ці святкуй, ці не святкуй, а ў гэтым годзе так зробім. То есть сакрамент біжмавання таксама адбудзецца ў нас у наступную нядзелю, а на ім падчас імшы на 11:00. Я думаю, вы тут уже троху трэніраваліся, і пэўныя аб'явы, што тычыць для тых, хто прымае сакрамент біжмавання, таксама былі. Будзе ўдзяляць сакрамент біжмавання біскуп Андрэй Зноска, гэта дапаможны біскуп пінскай дыяцэзіі. Для нас гэта можа так, у нас Мінска-Магілёўска зараз дыяцэзія, калісьці касцёл у Столбцах належаў да пінскай дыяцэзіі да 1939 года, да Другой сусветнай вайны, але ўжо пасля, як па-рознаму гісторыя, і кажуць, працягвалася па-рознаму. Таксама на гэтым тыдні яшчэ адбудуцца душпастырскія наведванні. Мы амаль закончваем душпастырскія наведванні, можа гэты тыдзень, можа троху яшчэ больш, там яшчэ на наступным тыдні некалькі дзён, і душпастырскія наведванні закончацца. Ksiądz Кірыл на наступным тыдні у сераду, чацвер, пятніцу, суботу будзе з душпастырскімі наведваннямі у Старым Свержні, Драздах, Ператоках, Залужжы. Ось наведае тую частку Стаўпетчыны, уже за Нёманам. Да Нёмана мы амаль уже ўсё наведалі. Я буду з душпастырскімі наведваннямі панядзелак і аўторак яшчэ за возерам. Вось гэтую частку наведаю, бо ўжо 2 дня там наведаў, яшчэ 2 дня, напэўна, пані Данута сказала, што на 2 дня яшчэ таксама будзе. Пагэтаму якія пытанні, калі ласка, да пані Дануты Янкоўскай, што тычыць наведванняў, калі каго прапусцім таксама.
Але ўсё вось за путямі. Мы наведалі таксама вось тую частку, дзе была, як эта частка там назваць, як туды ехаць і справа, туды далёка, там, ці за балотам, ці за Наварашылава там былі таксама ўжо. І застанецца толькі Акінчыцы Олега Кашывога, і ў мяне застанецца яшчэ забыўся. А яшчэ Аталісь там будзе, да, можа ксёндз Кірыл туды з'ездзіць на Аталісь, а мне яшчэ застанецца там далёка, забыў, Любкаўшчына, вот. Любкаўшчына, правда, яшчэ Вішнявец, ох, яшчэ многа. Яшчэ многа. Ну, яшчэ тады 2 нядзелі точно будзе 100%. Я забыў пра той куточак. Вот так, поэтому яшчэ многа. Я так вось ёсць. Перад наведваннямі вам заўсёды будуць тэлефанаваць, калі ласка, пра каго забыліся, тэлефануйце самі, записвайцеся ў ларку ці ў вайберы. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса, прашу папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. Таксама за возерам там скажыце, заўсёды, калі прыйду, што вы хочаце прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, але вы памятаеце, што трэба адпаведна падрыхтавацца. Калі ўжо там не ўсе могуць прынимаць камунію, гэта значыць, хтосьці там упарта трывае ў схізме, гэта значыць праваслаўным, няхай трывае у гэтым, але вось калі сям'я старайцеся, каб распавядаліся, старайцеся, каб прынялі камунію, былі падрыхтаваныя вось да гэтага ўчынку акту прысвячэння сям'і найсвяцейшаму сэрцу Езуса. У ларку у нас ёсць малітоўнікі «Ойче наш», абразы, свечкі, ружанцы, ёсць таксама студзеньска-лютаўскі нумар часопіса «Аве Марыя», прысвечаны юбілейнаму году 2025-му, які папа Францішак абвясціў пад дэвізам «Пілігрымы надзеі». У чым сутнасць юбілейнага года? І як яго найбольш плённа перажываць, даведваемся з матэрыялаў нумару, купляйце часопіс, калі ласка, чытайце, пазнавайце. Пагэтаму калектыў, які яго стварае, стараецца для сваіх чытачоў, падбірае матэрыялы, супрацоўнічае са святарамі, законнымі сёстрамі, манахамі. Гэта вельмі цікава. Я яшчэ хачу шчыра падзякаваць за вашыя ахвяраванні на справы, якія мы вядзём пры касцёле нашым. Мы з архітэктарам ужо дарабілі праект, ён закончыў праектаваць нам далей вось гэты алтар. Можа, атрымаецца прыгожа, можа, не знаю, але павінна атрымацца вельмі прыгожа. Гэты алтар будзе і прадаўжэнне так троху па баках яшчэ гэтага вітража. Будзем пастарацца рабіць, гэта хутка не будзе рабіцца, я думаю, на працягу года паціхоньку зробім, бо гэта будзе каштаваць, як кажуць, не 1 капейку. Вось далей, але закупілі троху дубок, што можна будзе справы, што тычыцца драўляныя справы, рабіць паціхоньку, выразаць гэта ўсё, потом пазалота, ён будзе аднаго колера, будзе вось прадаўжэнне гэтага, што вы бачыце туды далей, так, павінен быць вельмі прыгожы, вельмі такі дастойны нашага касцёла алтар. Я таксама стараюся яшчэ, каб далей тут што для нашага ўпрыгожання, але гэта больш адносіцца арганістаў, стараюся знайсці арган. Ёсць прапановаў даволі шмат такіх гатовых арганаў прывезці з-за граніцы, будзем старацца, троху каштуюць яны, напэўна, але каб быў у нас у касцёле такі добры арган, можна, каб і канцэрты, каб былі арганныя музыкі, ўсё гэта будзем старацца, каб так вось было таксама. Каб пан Бог благаславіў нам у ўсім гэтым, поэтому я шчыра дзякую, хто стараецца складаць нейкія ахвяраванні, і мы далей можам прадаўжаць упрыгожваць наш касцёл, рабіць тут. Таксама мы робім далей праектуем праектна-сметную дакументацыю, што тычыць па таму нашаму старому касцёлу, чылі капліца, і там пэўнай часткі старога касцёла.
пока проектуем. Я пробовал зарегистрировать тое, что мы откопали, але, на жаль, не удаецца гэта. Но не все згублено, кажут, не все потеряно. Поэтому закрыли в окны, двери, будем скакать праз окны, закрыть окны, полезем у дымоход. Поэтому нема безвыходных ситуаций в житті. Будем стараться нечто зрабіць, и вось, каб слава Божия была тут у нас, каб слава Божия з этого месяца была найбольшая, и каб мы были месяцем славы Божией. Вось гэта, што тычыць аб'яў, і няхай Пан Бог усемагутны кожнага з нас благословляе, а это я буду, в неділю, ну ясно. А зараз прибіце Божие благословление. Да, про споведь, слухайте, я вас вельмі шчыра прайшу бежмаваным. Гэта значыць паспавядацца ўсім абавязкова, вось, каб камунію прыняць у дзень сакрамента бежмавання, але таксама так называемым сведкам бежмавання. Гэта павінны быць тыя людзі, якія бежмаваліся, і яны таксама павінны паспавядацца. Поэтому на працягу тыдня прошу bardzo. Калі мала будзе, уночы пасядзім, нічога, это самае. Чуць што аб'явім у гэтым самым, у сайце, калі можна будзе і вечарам прыйти паспавядацца. Добра, чакаем. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Побіяння наш Чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Побіяння наш Чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Побіяння наш Чудотворця, став печений оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Божа, Ты прославляешь життєвий шлях вибраних слугаў Твоих, якія побожным євангельським життям і отданным служением поширали сярод братоў і сестер, познание імя Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і діляючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Стаўпецкага, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа, праз Христа, Пана нашого. Ты наша маці, заўсёды ласкава, весь свет ахінаеш нябесным плашчом, і ў моманты бурі чуваеш збагана, каб ахоўваць наш шлях і дух. Марія, Маці Христа, любячага Сына. Марія, на Яго дивяці, опікуйся всімі, королева супокою, молися за нас, королева супокою.
выпрабаваннях присутная помощь. Ты, Маті Костёла, нас вучишь любить, давать утешение, где смуток и горечь, слухать слово на